З пачатку бягучага навучальнага года статус школы міру прысвоілі 2 школам Добружскага района. Таму ў фестывалі ўзялі ўдзел 22 дэлегацыі. За год міратворцы рэгіёну здзейснілі больш за 300 сацыяльна значных мерапрыемстваў. Гэта і дабрачынныя акцыі, і творчыя праекты. За актыўную міратворчую дзейнасць узнагародзілі лепшых навучэнцаў. Мир, конечно, должен восторжествовать, и это самое главное, что есть у нас в жизни. Сейчас мы живем в прекрасное время, в нашей замечательной стране, где идет развитие, где мы двигаемся вперед и даже полетели в космос. И, конечно, в наших сердцах всегда должна жить любовь и уважение к нашей родной земле. Ва ўрачыстай абстаноўцы ў рады міратворцаў прынялі больш як 20 хлопчыкаў і дзяўчынак. Галоўнымі мэтамі школ міру застаецца навучанне падлеткаў справядлівасці, спагадзе і дружбе, прывіццё ім культуры зносін і сацыяльнага ўзаемадзеяння.